Вітаю, сябры, вы на канале Відзік, у мікрафона Рудзі, і значыць час для гульнявых навін. Сёння ў выпуску цудоўны беларускі платформер, геймплей новай старой першай готыкі і рэлізы тыдня. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтара. Пагналі! Беларускі распрацоўшчык Whippy, вядомы па гульнях This is Police і Hollywood Animal, анансаваў новы праект. Прыгодніцкі платформер The Eternal Life of Goldman. Ён апісваецца як казка з падвойным дном, а сама гульня выканана ў тэхніцы пакадравай анімацыі. Сюжэт адправіць нас на містычны архіпелаг, дзе нам трэба знайсці і забіць боства, якога ніхто ніколі не бачыў. Абяцаюць складанае, але сумленнае выпрабаванне, якое не ператворыцца ў знясільваючае практыкаванне і заахвоціць накемлівасць і імправізацыю. Аўтары ўзялі найлепшае з жанру 2D-платформера, адмовіўшыся ад раздражняльных элементаў. Пратаганіст зможа палепшыць свой парасон кі, якім спрытна круціць наш дзед пры дапамозе новых дэталяў і адкрыць унікальныя здольнасці, каб аблегчыць бітву з разнастайнымі істотамі. У каментарыях пад трэйлерам захапляюцца мастацкім стылем і плаўнай анімацыяй, адзначаючы, колькі крыві, поту і слёз спатрэбілася для стварэння такога праекта. Параўноўваюць з мультфільмамі студыі Гіблі і гульнямі Cuphead і серыі Rayman. Распрацоўшчыкі заявілі, што тут няма аднолькавых пакояў ці пейзажаў, усе вобласці прадуманы да апошняй рыскі. The Eternal Life of Goldman распрацоўваецца для асноўных платформ і Switch. Старонка Steam даступна ў Беларусі, у наяўнасці беларуская лакалізацыя тэкстаў. Спартыўны сімулятар у сусвеце хлопчыка са шнарам стартуе ўжо хутка. Да Гаррі Поттер Quidditch Champions з'явіўся геймплейны трэйлер з падрабязнасцямі, што чакаць гульцам. Геймерам трэба будзе спаборнічаць з штучным інтэлектам у рэжыме кар'еры, наведваць разнастайныя стадыёны, імкнучыся стаць чэмпіёнамі свету па квідычы. Але вядома ж, куды больш гарачыя сутычкі нас чакаюць у мультыплееры. Будзе даступна некалькі ўзроўняў складанасці і магчымасць абраць адну з 4 роляў: паляўнічага, лаўца, брамніка ці загоншчыка. Яшчэ мы зможам сустрэць знакамітых персанажаў, створаных Роўлінг. Таксама распрацоўшчыкі рэалізавалі ўнутраны рэдактар для стварэння ўласных персанажаў, наладкі іх знешнасці, выбору адзення, аксесуараў і, зразумела, самой мятлы. Абвешчана, што ніякіх мікратранзакцый не будзе, але, безумоўна, ад колькасці платных пакаў на вопратку можна будзе звар'яцець. Рэліз на асноўных платформах чакаецца 3 верасня, і адразу яна будзе даступна ўладальнікам PS+. А вось карыстальнікам Switch прыйдзецца пачакаць да зімы. У Беларусі гульня недаступна, Польшча 127 злотых. Выйшаў аглядны геймплейны трэйлер рэмейка першай готыкі, дзе расказалі аб сеттынгу і сюжэце гульні. Яна пачнецца ў старым лагеры ў даліне руднікоў. Імперыя, якая вядзе вайну з оркамі, мае патрэбу ў рэсурсах для забеспячэння армій. Так што ў шахты ссылаюць усіх вінаватых у злачынствах незалежна ад іх цяжару. А каб ніхто не змог уцячы, даліну накрылі магічным купалам. Як абяцаюць распрацоўшчыкі, падаецца, падобна выглядае жывы свет, даследавання, сюжэты і баявая сістэма будуць максімальна адпавядаць арыгіналу 2001 года. Абяцаюць свабоду, дзе зможам самі вырашаць, чымі праблемамі займацца, а гульня будзе на гэта ўсё рэагаваць. Вонкава ўсё паляпшаецца за конт Unreal Engine 5, а знутры класіку асвяжаюць больш комплексныя сістэмы рамёстваў, разнастайнымі паводзінамі NPC і нейкімі навінкамі ў прагрэсе героя. Gothic 1 ремейк з'явіцца на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series, а вось калі невядома. Старонка Steam у Беларусі даступна. Распрацоўшчык прадставіў новы геймплейны трэйлер ролевага экшана Titan Quest 2. За 2 хвіліны нам паказалі изометрычны свет, натхнёны антычнай міфалогіяй, мноства мясцовых пачвар і персанажаў гульца. Геймерам трэба будзе ствараць і развіваць пратаганіста і яго ўмеласці, камбінуючы розныя здольнасці. У прынцыпе, нічога новага. А што ў нас па сюжэце? Тут такая Немезіда, багіня пакарання, страціла розум. Яна заражае ніці лёсу хваробай і бязлітасна карае ўсіх, хто смее ёй перашкодзіць. У тым ліку і галоўная героя. Устаньце побач з багамі і выратуйце свет, спыніце Немезіду ды вызваліце яе ахвяр. Тое, што багі ў чарговы раз не могуць разабрацца з іншымі багамі без дапамогі простых смяротных, класіка жанру. На жаль, распрацоўшчыкі пакуль не назвалі дату рэліза Titan Quest 2. Гульню ствараюць для асноўных платформ. Старонка Steam у Беларусі даступна.
Стваральнік вядомай бадзялкі Little Nightmare паказаў тызер нейкага наступнага праекта. Праўда, ён выглядае як усе старыя, тая ж атмасфера, графоній ды малёўка. Імаверна, гэта нешта Little Nightmare-аўскае, спін-офф ці прыквел, але не трэцяя частка. У відэа непрыемнага выгляду Парсючок выходзіць на авансцэну, кажа, яны блізка і ледзь перасоўваючыся з парэзаным пузам ідзе далей. Назва праекта невядома. Паўнавартасны анонс чакаем ужо 20 жніўня на цырымоніі адкрыцця выставы Gamescom 2024. Чыста брытанская гульня з месцячковымі йоркшырскімі каламбурамі, ад якіх можа паехаць дах. Thank goodness you're here. Прыгода з чароўнай назвай «Дзякуй Богу, ты тутака» выйшла учора і атрымала 90 балаў на Metacritic. На думку журналістаў, гэта адна з самых смешных і крэатыўных гульняў у гісторыі. Сюжэт распавядае аб дзівакаватым каміваяжора, які хоча пабачыцца з мэрам мястэчка Бансвард у Англіі. Прыйшоўшы на сустрэчу зарана, галоўны герой адпраўляецца даследаваць наваколлі, знаёміцца з эксцэнтрычнымі жыхарамі і выконваць іх незвычайныя просьбы. Аўтары The Good Time Garden, дарэчы, падобная стылістычна і бясплатная ўстым, называюць сваю новую гульню камедыйным пляск-формерам. Такая назва звязана з спосабам героя ўзаемадзейнічаць са светам, ён пляскае па ўсім, што бачыць. Распрацоўшчыкі паведамілі, што апавяданне натхнёна традыцыйным фальклорам графства Йоркшыр, а ўсе персанажы цалкам агучаныя. На агрэгатарах рэцэнзій амаль усе журналісты прыйшлі да высновы, што ім удалося прайсці адзін з самых незвычайных і крэатыўных тайтлаў у гісторыі. Праўда, сам геймплей аказаўся простым і аднастайным. Адвенчура даступна на ПК і Маках, двух апошніх PlayStation і Nintendo Switch. У Беларусі $9,5, Польшча 51 злоты. Арыгінальная World of Goo стартавала ў 2008 годзе, заваявала любоў публікі і стала адным з першых адметных інды-хітоў у сучасным сэнсе слова. І вось праз 16 гадоў адбыўся рэліз яе працягу. Сутнасць засталася ранейшай, ёсць маленькія цягучыя камячкі, якія хочуць дабрацца да выхаду. Вы павінны пабудаваць з іх адмысловую канструкцыю і дацягнуць да трубы скрозь усе нязгоды. Рэцэнзенты адзначаюць новыя віды цягучак, адны выбухаюць, другія растуць, трэція змяншаюцца, ну і гэтак далей. Ва ўсіх ёсць новыя таямнічыя ўласцівасці. Усяго 5 глаў і 60 узроўняў. У кожнага ўзроўня ёсць дадатковыя выпрабаванні. Ёсць ад рэцэнзентаў і скаргі на бедныя опцыі і недастаткова раскрытыя механікі. World of Goo 2 даступна на ПК толькі ў Epic Games Store ды на сайце распрацоўшчыка, а таксама на Nintendo Switch. У Беларусі можна гуляць за $10. З ранняга доступу выйшаў сапраўдны сімулятар падводнай лодкі U-Boat. Тут геймеры бяруць на сябе кіраванне экіпажам той самай падводнай лодкі перыяду Другой сусветнай вайны. Па словах распрацоўшчыкаў, хоць гульня і лічыцца сімулятарам, у першую чаргу яна прысвечана жыццю маракоў, для якіх субмарына – дом, здольны ў любую секунду ператварыцца ў брацкую магілу. Гульцам у U-Boat неабходна кіраваць камандай, зразумела, самой лодкай. Для гэтага патрабуецца сачыць за фізічным і маральным здароўем падводнікаў, выконваць нелінейныя заданні са штаба і ваяваць з сапернікамі. Распрацоўшчыкі ўвасобілі рэалістычную мадэль паводзін лодкі, якая ўлічвае нават дробныя нюансы накшталт крывізны паверхні зямлі. Нас на гэтай мякіне, канешне, не правядзеш, у нас ёсць баратраўма для такіх пакут. Гульня даступна на ПК, у тым ліку ў Беларусі прама зараз па добрай зніжцы за ўсяго $4. Польшча 42 злотых. Распрацоўшчык Кайл Томпсон, малавядомы па прыгодзе Айсландс, працуе над чароўнай метраідваніяй Crypt Custodian. Сёння стала вядома, што тайтл наведае ўсе актуальныя платформы ўжо 27 жніўня. Гэта сумесь метраідваніі з гульнямі накшталт Зельды, і галоўным героем стаў гарэзны кот Плутон, які апынуўся ў замагільным свеце. Пасля не самай прыемнай гутаркі з мясцовай захавальніцай Плутона прызначаюць прыбіральшчыкам на векі вечныя і выганяюць з палаца. Каб туды вярнуцца, кацейцы неабходна адбівацца ад монстраў сваёй дакладнай мятлой, вырашаць галаваломкі, знаходзіць сакрэты і здабываць новыя ўмеласці. Аднак за межамі палаца край насяляюць не толькі зласлівыя прывіды, ёсць і прыязныя духі, якія таксама былі выгнаныя. Пабалтаць з імі можна ў карчме, там жа Плутон будзе паляпшаць экіпіроўку. Crypt Custodian з'явіцца 27 жніўня на асноўных платформах і Nintendo Switch. У Беларусі даступна.
Цяпер пяройдзем да рэлізаў тыдня. Група зеленаскурых, што называюць сябе Speed Freaks, у перапынках паміж бясконцымі бітвамі з прадстаўнікамі іншых фракцый у сусвеце Warhammer забаўляецца смяротнымі спаборніцтвамі. Гульня мультыплеерная гонка за разнастайнымі рэжымамі ад камандных баёў да суправаджэння канвою. Транспарт падзелены на некалькі класаў і кіруецца па-рознаму. Як і ў любым праекце па ВАСе, у Speed Freaks ёсць асобны рэжым для візуальнай кастымізацыі і афарбоўкі мініяцюр мадэляў тэхнікі. Прычым пафарбаваць можна не ўсю тачку цалкам, а асобныя часткі аж да колаў і гармат. Гонкі на выжыванне ў сусвеце Warhammer 40 000 выходзяць у ранні доступ 6 жніўня ў аўторак. Старонка Steam у Беларусі, на жаль, недаступна. У Steam World Haze 2 піратская каманда капітана Лівея падарожнічае на субмарыне па акіянскіх абшарах, каб разгадаць таямніцу смяротна небяспечнага воднага крызісу, за якога роботы пачалі ржавець. Гулец супрацьстаіць шматлікім сапернікам, рабуе варожыя базы і адпачывае ў бары ў перапынках паміж гарачымі бітвамі. Як і ў арыгінале, ключавая механіка выкарыстання рыкашэтаў. Падчас баёў снарады адскокваюць ад сцен, столяў і саміх роботаў, што дазваляе ўразіць саперніка, які схаваўся за укрыццем. У кожнага байца ёсць свая спецыялізацыя, а па ходзе паляпшэння персанажа можна мяняць прафесію, ствараючы мультыкласы. З улікам мноства варыянтаў рыштунку гэта робіць кастымізацыю атрада яшчэ глыбей. Сіквел пакрокавай тактыкі ў сусвеце Steam World выходзіць 8 жніўня ў чацвер для асноўных платформ і Switch. Старонка Steam у Беларусі даступна. У ролевым экшэне Deathbound геймераў чакаюць бітвы ў стылі Dark Souls, а таксама змрочная стылістыка. У ёй шчапіліся сярэднявечча і футурызм. У бітвах атрымаецца выкарыстоўваць не толькі халодную зброю, але і розныя здольнасці, у тым ліку замарозку ворагаў. Адмысловая ўвага надаецца парырванням і ухіленням, якія можна зарабіць з дапамогай тэлепартацыі за спіну ворага. Сам сюжэт Deathbound расказвае пра сярэдневяковы свет, які вырас на рэштках высокатэхналагічнай цывілізацыі. Грамадства развальваецца з-за падзялення на рэлігійных фанатыкаў і супраць натуральных эксперыментатараў. Сам жа галоўны герой будзе вынікам доследаў па здабыцці неўміручасці. Асаблівасцю Deathbound можна назваць прапрацаваную сістэму атрадаў. У прыгодах можна збіраць загінулых ваяроў і вольна пераключацца паміж імі, а выпрацаваць уласны стыль дапаможа глыбокая сістэма ўмеласцяў. Ролевы экшэн Deathbound выходзіць 8 жніўня на асноўных платформах. Старонка Steam, як і дэмка гульні, даступна ў Беларусі. Пацукі, мышы, прусакі, яшчаркі і вараны вядуць жорсткую вайну на прасторах 3 кантынентаў выдуманага свету, чыя гісторыя падобна на нашу. Няцяжка здагадацца, што асноўнай крыніцай натхнення распрацоўшчыкаў паслужыла Першая сусветная вайна. Візуальныя вобразы, якія выкарыстоўваюць дызайнеры, ні з чым не пераблытаць. Нягледзячы на мудрагелісты сеттынг, нас чакае сур'ёзная стратэгія з дэталізаванай графікай і паўнавартаснай сюжэтнай кампаніяй. Адной з галоўных асаблівасцяў гульні аўтары называюць сістэму разбуральнасці. Ёсць магчымасць разнесці па цаглінцы кожны дом і кожнае ўмацаванне. Здаецца, што Раттан Рейх будзе падобна на Company of Heroes, пра што кажа і падобны маштаб бітваў. Тэхніку і атрады можна будзе кастамізаваць, напрыклад, прымацаваць да матацыкла кулямёт або ўзброіць салдат больш сучаснай зброяй. Дызель-панкавая РТС аб вайне антрапаморфных жывёл выходзіць у ранні доступ на ПК 9 жніўня ў пятніцу. Старонка Steam у Беларусі даступна. А на гэтым усё. Дзякуй за ўвагу. Заходзьце ў Telegram і TikTok ад канала Відзік. Не забывайце націскаць лайкі і падабайкі, пісаць каментарі для падтрымкі кантэнту і аўтара. Таксама праглядайце асноўнае размоўнае гікаўскае шоу, кіназніжку і тэхнавуку. Глядзець, не пераглядзець. Асаблівая падзяка спонсарам з Патрэона YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка няцэнная, і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч.